Дзень добрый, панове! Вёска Азярніца. А знаходзіцца гэта вёска Азярніца, паважанае панства, у Слонімскім раёне Гродзенскай вобласці былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Чаму гэтая вёска завецца Азярніцай, паважаныя? Ну, таму што яна калі знаходзілася сярод азёр. Тут вакол былі адны азёры. Азёры і азёры. А пасярод азёр вёсачка, таму і звалася Азярніца. Праўда, зараз, панове, гэтыя азёры ўсе пасушалі. І сёння замест азёр балотца і балотца. Праўда, недалёка ёсць яшчэ адно возера, называецца Бяздоннае. Ну, яго не змаглі насушыць. Та на то яно і бяздоннае. Ну, дык што, паважаныя, заглянем у гэтую цудоўную вёсачку Азярніца. Да востого полах да темна хмара, я за нею пора дела не коротко, ай да хорошего сеяна, хорошего мостанеха рагаша, ай да чарные брою галай, что черные броговыш, чтобы не ходила до коса ченеко, ой, вечерада дорогая, и вечером до вдовы я вдове все же народится, да умела вчера выгасять, умела чаровала рочке ножке своя кария Правда, некаторыя вось кажуць, што вёска Азярніца так завецца таму, што тут у азёры жыў вельмі шмат русалак. А русалак жа яшчэ называюць азярніцамі. Ну і кажуць, яны вось вылазілі тут з возера на грудочак і гойдаліся тут на галлі, там, на бярозах ды вербах. Дзяўчаты, яны, канешне, прыгожыя, скажу этой русалкі. Ох, і дзяўчаты прыгожыя ж. Але халодныя. Халодныя страшэнна. Ну, іх жа ў жылах не кроў цячэ, а вада. Так што няма чаго там лавіць. Абыходзьце іх і падалей, таму што яшчэ могуць і напасці ўсе разам, ды заказытаць. Колькі хлапцоў заказыталі тут гэтыя русалкі, паважаныя азярніцы гэтыя, я вам сказаць не магу. І наогул ці заказыталі на каго-небудзь, таму што летапісы ўсе аб гэтым маўчаць. У летапісах ані слова пра русалак. Затое там сказана, што ў 1478 годзе наш вялікі князь Казімір Ягелончык вось азярніцы, значыцца, дорыць шляхцічу Васілю Капачевічу.
Але недоўга вось уладарыў тут пан Васіль праз 30 гадоў азярніцы зноў становяцца дзяржаўнай уласнасцю. Ну, а чаму так? Ну, таму што пан Васіль памёр ягоны сын, нашчадкаў не пакінуў. Ну і ўсё, і азярніцы сталі ўласнасцю дзяржаўнаю. Ну, а самі яны памёрлі ці загінулі. Вось тут я не ведаю, таму што на тыя часы азярніцы якраз патрапілі у эпіцэнтр ваеннай буры. Спачатку, паважаныя, тут пачалі насіцца гэта татарскія орды Менглі, Гірэя і спусташаць усе тут вёскі на Слонімшчыне. Мяцежны Міхал Глінскі, калі пакрыўдзіўся на караля Жыгімонта I і перад тым, як уцячы ў Маскву, зноў пачаў тут лютаваць на Слонімшчыне. Так што ў тыя часы, паважаны, тут шмат хто памёр не сваёй смерцю. Але ўсё, паважаны, калісьці сканчаецца. Скончыліся і гэтыя ваенныя буры, вось. Значыцца, ліхалецця гэтыя дні скончыліся. Надышоў мірны час на гэтай зямлі. Ну і вось на тыя часы якраз азярніца трапляе ў рукі да Льва Сапегі. І вось Леў Сапега што робіць? Леў Сапега тут вось на гары будуе самы сапраўдны замак. Ну, правда, не такі, як у Гальшанах, не такі, як у Міры, не з такіх вось валуноў моцных, але сваю ваенную функцыю замак той выконваў. Замак, паважаны, быў драўляны, таму да нашых дзён не захаваўся. А вось гэта, паважаны, рэшткі старога вадзянога млына. Як я казаў, тут вакол былі азёры, было возера і тут. Ну, але возера сушылі, русалкі паўцякалі, і кола млына круціць перастала. І ён прыйшоў у заняпад. Тады, паважаны, вось у першай палове 17 стагоддзя, калі тут быў замак, які паставіў Леў Сапега, тут, акрамя замка, яшчэ была царква праваслаўная, сінагога. У дакументах тады азярніца ўжо значыцца мястэчка, цэнтрам маёнтка. І ў маёнтку это было аж 10 корчмаў. Ну, толькі уявіць можна, колькі вось піва лілося ў гэтых корчмах, колькі песень ды пляскаў там было. Ну, мясцовы люд, канешне, гуляў. Тут на той час пражывала 300 чалавек. Ну і заезжых шмат было, купцоў розных, таму што ў азярніцы тады праводзіліся кірмашы 2 разы на год. І вось тут, менавіта вось на гэтым пляцы ішоў увесь гандаль. Гэты вось пляц і па сёння завуць рыначная плошча.
Але нядоўга тут панаваў спакой, паважаныя. Пачалася 13-гадовая вайна маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай. І вось сюды ў 1655 годзе уварваліся ўкраінскія казакі. І пачалі тут рабаваць, яны ўсё паліць і знішчаць. Яны адсюль пайшлі, як увайшлі сюды ў Азярніцу расійскія войскі цара Алексея Михайловича. І тыя пачалі ўсё паліць, знішчаць і рабаваць. Але Азярніца, як птушка Фенікс, паўставала наноў з попелу. Азярніца, паважаны, она заўсёды была праваслаўнай вёскай. І першы праваслаўны храм, тут быў пабудаваны яшчэ пры першым гаспадары Васілі Капачевічу у 15 стагоддзі. Ну, але вось гэтыя войны, пажары гэтыя набегі розныя, ну і, канешне, храмы ўсе гарэлі разам з Азярніцаю. А вось гэтая праваслаўная царква, Свята-Мікалаеўская, яна ўжо была пабудаваная тут на старым колішнім месцы, вось на Рынкавай плошчы. Ужо пасля таго, як Азярніца выйшла ў склад Расійскай імперіі і пабудавалі пасля паўстання Кастуся Каліноўскага ў 1867 годзе. І цэрквы вось такія ў народзічы называюць мураўёўкамі, таму што іх будавалі па загадзе генерал-губернатара Мураўёва. Вось гэтая царква, яна была пабудаваная, так ніколі і не зачынялася. Падчас Другой сусветнай вайны, расказваюць, вось сюды загналі ваеннапалонных, якраз на пачатку вайны, немцы. Але бацюшка, вось святар гэтай царквы, пачаў маліцца Богу, і немцы ўсіх выпусцілі. І ваеннапалонныя разышліся хто куды. І царква дзейнічала і ўсю вайну. Пасля яна дзейнічала і за савецкім часам. Праўда, былі спробы царкву зачыніць, але людзі адстаялі свой храм. Яны тут маліліся Богу, царква не была зачыненая. Але вось недзе гадоў 30 назад сюды прыехалі нейкія рэстаўратары з Мінска, і пакуль фарбавалі тут сцены, то яны взялі і павыразалі палову старажытных абразоў з рам. А 10 гадоў назад сюды зноў жа залезлі рабаўнікі і абрабавалі царкву. І вось мясцовыя жыхары кажуць, што ж яны робяць. Яны хочуць узбагаціцца матэрыяльна і пры гэтым так бяднеюць духоўна.
Паўстанцкі рух вось тут на Слонімшыне ў 1863 годзе быў, панове, вельмі моцны. У 1863 годзе пад сцягі Кастуся Каліноўскага тут стала амаль уся шляхта. Па вёсках тут раскідвалі мужыцкую праўду, тут збіралі зброю, а ў цэрквах і касцёлах давалі прысягу на вернасць паўстанцкаму ўраду. Але, як вядома, паважанае панства, на вайне вось без здраднікаў не бывае. Былі здраднікі тут у Азярніцах, былі тут тыя, хто быў за паўстанцаў, хто змагаўся ў паўстанцкіх атрадах, а былі тут такія, якія здавалі паўстанцаў царскім уладам. Быў вось тут такі стараста Макарэвіч. Дык вось мясцовыя жыхары паўстанцаў, параненых і здаровых, хавалі ў сябе ў хатах, а гэты Макарэвіч стараста, ён хадзіў і выслежваў, дзе хаваюцца паўстанцы, і здаваў іх царскім карнікам. І вось тут, у Азярніцы, быў злоўлены адзін з кіраўнікоў паўстання 1863 года Караль Масальскі. Караля Масальска вось тут, у Азярніцы, злавіўшы, доўга катавалі, а пасля крываўленага пасадзілі ў клетку і вазілі цэлы дзень па Слоніме, паказваючы ўсім, што глядзіце, вось так будзе з усімі тымі, хто будзе выступаць супраць нас. А пасля Караля Масальска павесілі у Слоніме на рыначнай плошчы. І вось сябры яго адпомсцілі гэтаму старасту, яны таксама злавілі яго і павесілі на ягонай браме. І вось гродзенскі губернатар вырашыў узнагародзіць вось гэтага старасту і загадаў пахаваць яго вось тут каля царквы. І на помніку ягоным нават была раней шыльда, што замучаны мяцежнікамі. Шыльду пазней гэту збілі мясцовыя жыхары, і сёння гэтай магілай ніхто не цікавіцца. Ну, перад Богам стануць усе, і праведнікі, і грэшнікі. Вы ўжо карыстаецеся, панове, бонусамі ад МТС? Не? Тады вам трэба хуценька падключыцца да праграмы МТС бонусы. Паболей размаўляць на сваім мабільным тэлефоне МТС і карыстацца бонусамі ад МТС. У 1930-х годах, калі вось Азярніца ўваходзіла ў склад Польшчы, то тут быў такі вельмі моцны беларускі рух. І тут таварыства беларускай школы стварыла вось свой беларускі тэатр, сваю тэатральную трупу. І вось моладзь у гэтага тэатра іграла тут ускрозь. Калі снег ішоў, дождж там, яны ігралі ў гумне. А калі было вось цёпленька на вуліцы, яны ігралі вось проста на падворку, на траве дзе-небудзь. Ну і моладзь на рэпетыцыі вось сюды ў Азярніцу, у гэты тэатр ходили аж за 15-20 километров. Ну, а што ігралі ў гэтым тэатры мясцовыя хлапцы і дзяўчаты? Ну, я думаю, конечно, не абыходзілася без сусветнай класікі, без Шекспіра, без Шиллера. Но для перавагу давалі, конечно, беларускай класіцы. Это Коласу і Купала, і Максим Гарэцкі. Ну, і, конечно, я думаю, ставілі туды свае мясцовыя легенды і паданні. Праз усю вёсачку, паважаны, працякае вось такая невялічка речачка пад назвой Акоўка. Дык вось пра гэту речачку Акоўка ёсць цікавая мясцовая такая легенда. Ну, расказваюць, што калісьці даўно, калі напалі крыжакі вось на вёску, на Азярніцу, то мясцовыя жыхары схаваліся вось тут на астраўку гэтым. Ну, і крыжакі заўважылі людзей і вырашылі праз рэчку, якая была шырэйшая, перабрысці і захапіць усіх у палон. Але людзі пабачылі, што крыжакі пачынаюць пераходзіць праз рэчку, пачалі шчыра
шчыра маліцца Богу, каб ён выратаваў іх. І раптам, было лета, і раптам сярод лета надышла зіма. І крыжакі ўсе сталі ў ваду, і вось гэта рэчка ўся адразу скавала іх лёдам. І ўсе крыжакі тут гінуць, а людзі мясцовыя ўсе выратаваліся. Вось таго часу гэту рэчачку так і завуць Акоўка. На речце, на кепкой дошце, на речце, на кепкой дошце. Там Наталечка чарачки мыла, там Наталечка чарачки мыла. Чаречки мыла, наговорила, чаречки мыла, наговорила. Плейте чаречки, явня за водой, плейте чаречки, явня за водой. Завтра раненько поводок приду, завтра раненько поводок приду. Вось гэтае месца, вось гэтае балотца за вёскай людзі называюць чортава вока. І вось чаму. Кажуць, што калісьці тут у Азярніцы, значыцца, быў адзін дзяк, які крыжачку так любіў выпіць. А выпіўшы, значыцца, хацеў дабавіць і з царквы што-небудзь браў каштоўнае і нёс па суседніх вёсках прадаваць. Ну і, кажуць, аднойчы вось ён выпіў, узяў у царкве крыж срэбны і панёс у суседнюю вёску прадаваць. І вось, ідучы гэтым шляхам, нешта зваліўся так у канаву і заснуў. Прачынаецца, а перад ім чорт стаіць. Стаіць перед ім чорт і кажа: «О, хлопец, ну што, вось і прыйшоў твой час. Уставай і хадзем, там тебе уже зачакаліся». Той перапужаўся, кажа: «Давай хрысціцца, маліцца, не памагай нічого, чорт усё бліжэй і бліжэй». Тады ён мац-мац і успомніў, што крыж у яго гэты срэбны. Ён гэты крыж дастаў і на чарта. І крыж то як засвеціцца, кажуць, нейкім такім агнём чароўным, што чорт акамянеў і пайшоў пад зямлю. І на месцы вось тут з'явілася гэтае балотца, якое па сёння называюць чортава вока. Ну, а дзяк, кажуць, гэты ўжо з того часу перастаў піць і ў губы не браў. І служыў вельмі спраўна. Так што, хлопцы, рабіце вывад і не падпускайце чарта на сябе. Вось такая, панове, вёсачка Азярніца. А яшчэ, кажа, назва паходзіць ад слова зярно, што сюды прыходзілі азярніцца, за зярном, узбагаціцца, за натхненнем. Вось я, панове, тут узбагаціўся, я маю ўвазе, натхніўся, і таму рушу далей у наступнае сваё падарожжа, каб праз тыдзень сустрэцца з вамі і распавесці вам што-небудзь такое цікавенькае. Да пабачэння!